Бацькі саромеліся беларускай мовы, а сын зрабіў яе мовай вялікай паэзіі. Гэта гісторыя пра Максіма Богдановича. У тыя гады на беларускую мову глядзелі зверху ўніз. Маўляў, бедная, вясковая і не для сур'ёзнай літаратуры. Нават Максім Горкі паблажліва праходзіўся па беларускіх паэтах. Але потым з'явіўся Богданович, і ўся гэтая схема зламалася, бо ён пачаў рабіць па-беларуску тое, што тады лічылася складанай, моцнай, сучаснай паэзіяй. Санеты, трыялеты, верлібры і нават хоку. Гэта значыць, мова, якую лічылі простай, раптам загучала зусім па-іншаму. І самае цікавае, дома яго да гэтага наогул не падштурхоўвалі. Хутчэй наадварот, маці скардзілася, што дзеці нахапаліся беларускіх слоў. Ёй было за гэта сорамна. Бацька, вучоны этнограф, лічыў беларускі народ адсталым, а саму мову неразвітай. Пры гэтым ён збіраў усё, што тады друкавалася па-беларуску, нават паўпадпольныя выданні. І менавіта гэта бібліятэка ў выніку зрабіла сваю справу. Максім вырас у глыбіннай Расіі, але праз кнігі закахаўся ў мову, якую яго ўласныя бацькі цалкам не паўважалі. Карацей, хацелі трымацца далей ад сорамнай мовы, а выгадалі чалавека, які ўсім даказаў, што наша мова геніяльная.